Мальдзівы. Дыпціх трыялетаў. Быў землятрус той нечаканым, і смерць прынесці не хацеў, але ж цунамі наляцеў. Быў землятрус той нечаканым, індыйскі акіян не меў жадання нам парушыць планы. Быў землятрус той нечаканым, і смерць прынесці не хацеў. Вось так жыццё з зямлі знікае. Вада на сонцы зіхаціць, ніяк не можа слёзы змыць. Вось так жыццё з зямлі знікае. А людзі марылі пажыць, а мары быццам хваля тая. Вось так жыццё з зямлі знікае. Вада на сонцы зіхаціць. 2004 год.